Усяго ў Кобрыне зараз тры масты, і калі да аднаго з іх нараканняў у гараджан няма, то іншыя два выклікаюць пытанні. Умоўна жыхары горада іх называюць стары і новы, але на справе апошні не такі і новы. Зараз замест чатырох тут функцыянуюць дзве паласы. Рамонт, як кажуць кабрынчане, тут цягнецца ўжо занадта доўга, пра што сведчаць нават парослая трава каля агароджы і пачарнелыя блокі. По нему, будем говорить, несколько лет назад возникли вопросы по ограничению движения, в связи с чем было проведено также обследование данного моста и определено, что угрозы безопасности именно движения как такового не имеется. Но имеются некоторые вопросы, связанные с работой конструкций. Для чего в прошлом году были сняты нагрузки с крайних полос на этом мосту, в виде как подготовительного периода к капитальному ремонту. Капітальны рамонт, як тлумачаць у райвыканкаме, справа часу. Пакуль бетонныя асновы, з якіх знята нагрузка, закансерваваны, зверху накрыты асфальтам для папярэджання іх разбурэння. Таксама яны агароджаны драўляным заборам, каб абмежаваць рух транспарту і пешаходаў. Для правядзення капітальнага рамонту прадугледжана фінансаванне з раённага бюджэту. Заказчиком по проектированию выступила Кобринская ЖКХ, был проведен тендер, определена проектная организация, это Минская организация «Гипродор», которая в настоящее время осуществила разработку проектной документации на капитальный ремонт данного нашего нового моста. Вот именно в апреле месяце эта проектная документация должна направиться на государственную экспертизу. После ее прохождения, ну, если будут замечания, они устранят, если где-то в проектных решениях есть какие-то вопросы, если не будет, получим положительное заключение экспертизы. И следующий этап – это, значит, изыскание источников финансирования, именно проведение капитального ремонта. Такім чынам, дакладнага тэрміну правядзення рамонту няма. Усё ўпіраецца ў фінансаванне. Няма дакладнасці наконт другога старога моста, што ў цэнтры Кобрына. Тут жыхары скардзяцца на адсутнасць агароджы на пешаходнай частцы. З боку ракі яна ёсць, а вось пасля заканчэння моста рэзкі схіл з правага боку тратуара. Кажуць, тут небяспечна ездзіць веласіпедыстам і хадзіць з дзецьмі. Ну, по сути, да, нужно ограждение. И на велосипедах ездят, и дети маленькие ходят. Ну, в принципе, по сути, то с той тоже стороны. Идешь и боишься, чтобы не упасть. Дети другой раз. И, наверное, надо было бы это ограждение, конечно. И транспорт, и все, и люди. Гэты мост па вуліцы Леніна, як адзначылі ў райвыканкаме, знаходзіцца на балансе прадпрыемства «Брэст-Аўтадор». Работу па догляду і рамонце арганізацыя выконвае, запэўніваюць мясцовыя ўлады. Але хто нясе адказнасць за бяспеку на пешаходнай частцы пасля моста? Дакладнага адказу мы не пачулі. Каб разабрацца ў сітуацыі, мы звязаліся з дарожна-эксплуатацыйным упраўленнем Кобрына. Як высветлілася, іх зона адказнасці толькі непасрэдна сам мост. Подходы — это РПО ЖКХ города Кобрина. Там даже есть немножко перила, отходят от моста. Ну, мы их содержим, и они хоть не наши, мы их одновременно, когда красим, то их подкрашиваем. А остальное, я с вами согласен, что там может человеку стать плохо, или скользко, или ветер. Но это не наша сфера ответственности. Наш только мост, 108 метров. Дотошно и ответственно вам заявляю, что то, о чем вы говорите, или о том, что люди жалуются, это ответственность РПО ЖКХ. Дырэктар жа Кобрынскай жыллёва-камунальнай гаспадаркі адмовіўся даваць нам каментары наконт гэтай праблемы. Комментариев по телефону не даю, тем более неизвестно кому. Вы меня услышали? Тем более неизвестно кому. Такім чынам, пытанне застаецца адкрытым. Пешаходная частка на вуліцы Леніна каля моста — тэрыторыя павышанай небяспекі, на думку многіх жыхароў Кобрына. Але ці будуць адказныя структуры вырашаць гэтую праблему? Адказу няма. Анастасія Цыкун, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».